Складана знайсці іншую такую краіну, як Расія, якая так зацята фальсіфікуе гісторыю, ды займаецца міфатворчасцю. У чым Расія спрабуе пераканаць сябе і свет. Гэта праграма «Інтэрмарыум». З вами Настя Ліна. Запрашаю. Развязана яшчэ ў 2014 годзе агрэсія супраць Украіны прымусіла чарговы раз усвядоміць важнасць навуковага, а не палітычнага падыходу да разумення гістарычнага працэсу. Грамадства сутыкнулася з актыўным выкарыстаннем сярэднявечных практык фальсіфікацыяў ды міфатворчасці гісторыі, якая мае на мэце апраўдаць палітыку расійскага імперыялізму, ды грунтуецца на гвалце і прымусе. Гэтак адным з вызначальных міфаў, які прасоўваецца расійскую прапагандою на гістарычным полі, стала сцверджанне пра тое, што Кіеўская Русь – гэта пачатковы этап у гісторыі трох братніх народаў усходняй Еўропы, якія маюць аднаго супольнага продка – рускі народ часоў Кіеўскай Русі, старажытна-рускую народнасць. Іншымі словамі, на працягу 9-10 стагоддзяў у выніку збліжэння шматлікіх усходнеславянскіх плямёнаў сфармавалася адзінае моўна-этнічнае ўтварэнне – старажытна-руская народнасць, якая праіснавала да пачатку 15 стагоддзя. Яна мела агульную тэрыторыю, мову, эканоміку і культуру. Але ў выніку нашэсця мангола-татараў ды злой волі палякаў і літоўцаў Русь і адзіны старажытна-рускі народ распаліся. Такім чынам, паводле імперскага наратыву, з'явіліся беларусы ды украінцы. Таму любое аб'яднанне беларусаў, украінцаў і расейцаў у адзінай дзяржаве з дамінантнай роляй апошніх павінна ўспрымацца ўсімі бакамі як аднаўленне гістарычнай справядлівасці. Першыя ж глобальныя мэтанакіраваныя спробы фальсіфікацыі гісторыі Кіеўскай Русі пачынаюцца ў час праўлення Пятра I. Змяніўшы назву маскоўскай дзяржавы на расійскую імперыю, ён імкнуўся знішчыць пачуццё адрознасці беларусаў і украінцаў ад маскоўцаў і прысвоіць сабе ўсю спадчыну Кіеўскай Русі. У тым ліку, як адзін са спосабаў уваходу ў еўрапейскую цывілізацыю. Так, напрыклад, пачалася актыўная канфіскацыя гістарычных крыніц на акупаваных тэрыторыях, якія пасля рэдагаваліся на карысць сваім інтарэсам. Свайго апагея гэтая практыка дасягне ўжо ў час Кацярыны II. Імператрыца асабіста рэдагавала замоўленую ёю ж гісторыю Расіі, правячы пры гэтым гістарычныя дакументы, паралельна знішчаючы нязручныя крыніцы ды ствараючы фальшыўкі. Неабходнасць глобальнай фальсіфікацыі гісторыі ў той час вызначалася захопам Вялікага княства Літоўскага ды заходняй Русі, Украіны у выніку падзелаў Рэчы Паспалітай. Трэба было прыдумаць фармальныя апраўданні для сваёй агрэсіўнай экспансійнай палітыкі і тэрытарыяльных прэтэнзіяў на чужыя для Расіі тэрыторыі ды ўціснуць нацыянальны дух у захопленых народаў. Так паўсталі міфы пра заснаванне кіеўскімі князямі Масквы, што Масковія – гэта Русь, і насялялі яе славяне, а не фіна-вугорскія плямёны. Міф пра Уладзіміра Суздальскую Русь, пра гераічныя перамогі Дзмітрыя Данскога ды Аляксандра Неўскага ды іншыя. Так Мікалай Карамзін, аўтар гісторыі дзяржавы расейскай, пабачыўшы значны татара-мангольскі след у заснаванні ды ва ўздыме Масквы, раптам знаходзіць у іпаціўскім летапісным зводзе, дзе сабраныя кіеўскія і галіцка-валынскія летапісы, згадкі пра Маскву, што акажацца чыстай выдумкай, чым ён часта грашыў. Усе гэтыя міфалагізаваныя наратывы працягвалі выкарыстоўвацца ды навязвацца да канца існавання расійскай імперыі. Іх жа ўзялі на ўзбраенне пасля і бальшавікі, якія разумелі ўсю важнасць кантролю над гісторыяй. Тыя ж маніпуляцыі ў выглядзе знішчэння і фальсіфікацыі крыніцаў антынавуковага антычалавечага падыходу адбудуцца ў дачыненні гісторыі грамадзянскай вайны, калектывізацыі ды індустрыялізацыі, масавых палітычных рэпрэсіяў, пакту Молатава-Рыббентропа, Другой сусветнай вайны, Чарнобылю. Сённяшняя Расія – гэта ўсяго толькі працяг доўгай імперыялістычнай палітыкі спачатку расійскай імперыі, а потым Савецкага Саюзу. Любая ж спроба аднаўлення гістарычнай праўды у выглядзе паўстанняў, нацыянальных рухаў і любой формы барацьбы жорстка здушвалася. Дазвольце прадставіць мне маіх гасцей. Спадарня Святлана Куль-Сяльверстава, профессорка Беластоцкой политехники, а таксама координаторка Белорусской академии. Добрый день. Добрый день.
Спадарня Катажына Блахоўска, доктор хабілітаваны Варшаўскага універсітэта Польшча. Дзень добры. Dzień dobry. Таксама у нас сёння госця са Злучаных Штатаў Амерыкі, спадарня Сьюзен Сміт-Пітер, прафесарка гарадскога універсітэту ў Нью-Йорку. Добрый дзень. Добрый день. І з намі на відэасувязі спадар Міраслав Валашчук, прафесар гісторыі, дырэктар Цэнтру медыявістыкі Прикарпатського національного університету ім'я Василя Стефаніка. Доброго дня. Вітаю, друзі, дякую за запрошення. І моє перше питання до вас, спадарня Святлана. Колькі Лукашенка пры ўладзе, мы заўсёды маем такую сітуацыю, што амаль штогод перапісваюцца, удасканальваюцца падручнікі беларускія па гісторыі. Але ў гэтым годзе будзе сапраўды ноу-хау, таму што беларускія падручнікі будуць прадстаўлены праз прызму расійскай гістарыяграфіі, расійскага падыходу. І тут узнікае пытанне, ці ўжо канчаткова сфальсіфікуюць беларускую гісторыю, і што такое фальсіфікацыя? Ну, мне трошки уразило слово «удосконаливаются подручники», так, по истории. За апошние десятигодия хутчэй не удосконаливались, а наадварот, так, з пункту погляду навуковага пагаршаліся. Вось. Я спачатку, можа, на апошняе пытанне адкажу, што такое фальсіфікацыя. Фактычна, паводле дэфініцыі навуковай, гэта скажэнне фактаў ці маніпуляцыя гістарычнымі фактамі дзеля палітычных патрэбаў. Можно еще много говорить про это. Есть и методы выпрацаваны фальсификации, так, разностайные институты, которые этим занимаются, и нават законодаўчае зацверджанне, скажем так, практики фальсификации историчной минувшины, историчных фактов. Я бы поглядела на вот тое, что робится в Беларуси на сегодняшний день, так, с призмы того, что робилось в России, потому что у нас это отголосок той политики или той позиции, которая заняла российская держава уже в 21 стагоддзі. Нічога нового, можно сказать так. Это давняя практика российская, но теперь оно узведено у ранг официальной политики России и российской улады. С 2009 года, когда президентом был еще Медведев, то есть это прогучало уже з вуснам президента, была створена специальная комиссия по супрадзеянню фальсификации гісторыі. Насамрэч, калі праглядзець документ и вынікі, скажем, этой деятельности, то это было не супрадзеянне фальсификация, а наадварот, Створення фальсифікації. Але з іншого боку, російський бок може сказати, ми не фальсифікуємо, це наша інтерпретація. Ні, ось, коли говорити про фальсифікацію і інтерпретацію, так, інтерпретація може бути, і вона має місце в історії, сапраўды, інтерпретація фактів і так далі, різні погляди, різні версії, але в даденому випадку зададена була не интерпретация, зададена была жесткая политичная схема перапрацоўкі гісторыі. То есть она нават не прадугледжвае верификацию ці розныя интерпретации гісторыі, а зададена конкретная политичная программа, под которую трэба было гісторыю переписать. Вось в гэтым, ну, на мой погляд, не тое, што нават асаблівасць, так, а санкционирование фальсификаций. То есть там зададены нормальные, конкретные идеологичные установки. Так мы можем трэба сказать, зрабіць. Что фальсификация теоретично это частка сегодняшней гибридной войны. Безумоўна. Война сённяшняя, которая есть, она включае некалькі. Мы просто, на мою думку, зараз ідзе третья сусветная война, толькі што сфера пашырыліся. Так, это інфармацыйная сфера, эканамічная сфера, то, чаго не было папярэдніх. І менавіта інфармацыйная сфера ставіць гісторыю на першае месца, скажем, в этой информационной борьбе. В России это все прописано. Можно взять законодавство российское, это прописано. Ну, вось на законодаўчым узроўні. Дзякуй, спадар Міраслав. Да вас пытанне. Мы уже пачалі казаць пра гібридную войну, мы пачалі казаць пра вайну. Вайна трывае ва Ўкраіне. І пытанне ў тым, што Расія, падобна, хоча захапіць не толькі
тэрыторыю Украіны, так і на поўдні, на ўсходзе, але і захапіць гісторыю Украіны, Кіеўскую Русь. Вось яны кажуць, што Кіеўская Русь гэта не зусім украінская гісторыя, а хутчэй іх. У мяне да вас такое пытанне: а ці вось Масковія гэта Русь? Можам мы гэта так ім супрацьставіць? Територія Московії, як відомо, була колонізована князями Києва. Відтак, з погляду правління київських володарів 12 століття, це є їхня колонія. Центр митрополії знаходився в Києві. Інший центр митрополії від початку 14 століття знаходився в Галичі. Два основні церковні осередки були локалізовані на території сучасної України. Звідти поширювалося світло Христової віри на всі інші околиці володіння династії, котра правила цими землями. Ми можемо називати її, як прийнято в літературі, Рюриковичами. Ми можемо називати цю династію племенем Володимира, але від цього не міняється суть. Центром залишався Київ, Московія залишалася периферією. Відомий генеалогічний принцип віддачі цих земель в управління нащадкам одного, зрештою, із київських князів, князя Юрія Володимировича. А відтак, з погляду термінології, історичної термінології, коли ми говоримо про джерела, ми повинні розуміти, що вживання коректної термінології сучасної подіям, про які ми говоримо, найкраще дозволяє розуміти історичні процеси і історії. З погляду термінології для князів Мурома, Рязані, Москви в 12-14 століттях їхні землі Руссю не були, оскільки, виїжджаючи із Рязані до Києва, із Мурома до Чернігова, автори текстів літописних зазначали: князь їде на Русь. Ці території мають загальне найменування Залісся, воно добре відоме. Натомість територія Русі, зрештою навіть поняття Київської Русі, воно історіографічне. Ця земля називалася Руссю, Руська земля, і ми повинні враховувати антропологічний складник вивчення історії крізь призму діяльності окремих осіб, родин і династій. Території, про які ви запитуєте, Руссю не були. І Росією не були, бо Росія – це грецький термін, як відомо. І в 18 столітті, навіть ставши вже Російською імперією, в Європі, в цивілізованих країнах тогочасного світу, на мапах світу, територія на чолі з царями Московії маркувалася не інакше, як Московія, а іноді Татарія. Натомість Русь, під Руссю розуміли терени, включені в склад Речі Посполитої. Тут існувало Руське воєводство, яке було спадкоємцем традиції Русі, власне, тієї княжої в тому сенсі, власне, там з 11 століття починаючи і далі. Із монгольським вторгненням землі Залісся Руссю не стали. І це важливо пам'ятати про те, що спадкоємцями цієї руської історії в значній мірі, якщо у відсотках можна так, це дуже грубо застосований приклад, але якщо у відсотках порахувати, то, звичайно, сучасна Україна володіє більшим пакетом акцій на ось цей руський складник своєї історії. Дякую. Пані професор, Спадарыня прафесар, сапраўды, Кіеўская Русь, як значная частка Вялікага княства Літоўскага, сустварала Рэч Паспалітую. З польскага гледзяшча Польшча дакладна можа вызначыць на падставе гістарычных крыніц, што гэта сусед, з якім яна мела мяжу. Мяжа з Вялікім княствам Літоўскім, з Кіеўскай Руссю. Пытанне заключаецца ў тым, наколькі можна нахлусіць сваім суседзям, якія дакладна ведаюць сваю гісторыю. Калі Расія пачынае спрабаваць захапіць спадчыну Кіеўскай Русі, і наколькі суседзі могуць нешта ёй адказаць на гэта. Гэта ж частка іх уласнай гісторыі. Атрымліваецца, тут справа не толькі ў спробе скрасці гісторыю Украіны, але і гісторыі ўсіх народаў Рэчы Паспалітай.
Я думаю, што тут мы даходзім да пытання інтэрпрэтацыі, калі мы гаворым пра з'яўленне такой прафесійнай расійскай гістарыяграфіі. Прафесійнай можна лічыць працу Васілія Татішчава, які памёр у 1750 годзе і быў аўтарам першай навуковай працы, прысвечанай гісторыі Расіі. Гісторыя расійская з найдаўнейшых часоў. Гэта цікавая справа, пра якую варта прыгадваць. Ён моцна працаваў, абапіраючыся на фундамент. Ён працаваў з крыніцамі. У сваёй працы ён паказаў, прынамсі, так гэта прадставіў, што у сапраўднасці Руссю, так як казаў спадар-прафесар, былі землі вакол Кіева. Акрамя таго, мы маем утварэнне ў раннім сярэднявеччы іншых назваў са словам Русь. Малая Русь, Вялікая Русь, Белая Русь, Чырвоная Русь і Чорная Русь. Русь biała, Русь czerwona i Русь czarna. I Tatyszczew Татішчаў паказаў, і гэта адносіцца крыху да папярэдняга пытання, што палітычная гісторыя земляў у вярхоўях Волгі, на якіх з часам утварылася Вялікае княства Маскоўскае, пачынаецца з другой паловы 12 стагоддзя, калі там пачало стварацца асобнае Вялікае княства. У сапраўднасці, расійская гісторыя – гэта гісторыя толькі гэтага Вялікага княства. Татішчаў памёр у 1750 годзе і ў сваёй працы інтэрпрэтаваў падзеі расійскай гісторыі такім чынам, што яе пачаткі звязаныя з Руссю. Пазнейшая расійская гісторыя, якая пачынаецца ад паловы 12 стагоддзя, калі там фактычна пачынае стварацца асобны палітычны арганізм, гэта ўжо асобная справа. Гэты падыход змяняецца ў расійскай гістарычнай навуцы, прынамсі, ад пачатку 19 стагоддзя. Тут маем Мікалая Карамзіна. А фактычна ў 30-е гады гэта праца Мікалая Устралава, Міхаіла Пагодзіна, гісторыкаў, якія прадстаўляюць афіцыйную гістарычную ідэалогію Расіі. Яны яе ствараюць. Менавіта яны пачынаюць тлумачыць, што абшар існавання Кіеўскай Русі – гэта абшар, на якім адбываўся першы этап падзеяў расійскай гісторыі. У гэты момант узнікае пэўнае сутыкненне. Калі гаварыць пра польскую гістарычную навуку, тады працаваў найвыбітнейшы польскі гісторык усіх часоў – Яўхім Лялевель. Гэта прывяло нават да пэўных спрэчак з Устралавым. Не наўпрост, бо Лялевель пасля паўстання 1830-31 гадоў быў у эміграцыі. Яму забаронена было знаходзіцца на тэрыторыі Расійскай імперыі. Аднак Лялевель моцна падкрэсліваў, што пачаткі маскоўскай дзяржаўнасці, адпаведна і пачаткі гісторыі расійскай дзяржаўнасці, адлічваюцца толькі з другой паловы 12 стагоддзя, і гісторыя Расіі пачынаецца фактычна з моманту знішчэння Кіева. Вусішнага знішчэння Кіева, якое здзейсніў у 1169 годзе князь Андрэй Багалюцкі, які прыбыў са свайго Суздаля. Недзе ў тым самым часе больш-менш засноўваецца Масква. І ў сапраўднасці, адказваючы на вашы пытанні, у польскай гістарыяграфіі, а таксама пазней і ва ўкраінскай гістарыяграфіі, якая стваралася, моцна падкрэслівалася, што абшар Кіеўскай Русі не быў у дзяржаўным сэнсе часткай расійскай гісторыі. Гэтыя спробы весці дыскусіі працягваліся ўсё 19 стагоддзя. Тут польская гістарыяграфія была на горшых пазіцыях у параўнанні з расійскай, бо расійская мела дзяржаўную падтрымку, і гэта была дзяржаўная гістарыяграфія. Адзін з польскіх гісторыкаў адзначыў, што калі ўспрымаць Вялікае княства Кіеўскае як адзін з элементаў расійскай гісторыі, дык толькі ў тым сэнсе, што з Кіева, з Кіеўскай Русі паходзяць асаднікі, якія пазней засялілі тэрыторыю, дзе ўзнікла Вялікае княства Маскоўскае. Гэта тое, што казаў спадар-прафесар. У сапраўднасці гэта была калонія, якая з часам атрымала незалежнасць ад метраполіі, але пазней, у сэнсе канцэпцыі, спрабавала захапіць гісторыю сваёй метраполіі і зрабіць яе ўласнай гісторыяй. І гэта спрэчка пра тое, што гісторыя Кіеўскай Русі ці Вялікага княства Кіеўскага да паловы 12 стагоддзя была асобнай гісторыяй асобнай дзяржавы. У польскай гістарыяграфіі гэтая пазіцыя адназначна прысутнічала, прынамсі, да Другой сусветнай вайны. Цяжка казаць пра дыскусіі з расійскай гістарыяграфіяй, яны ствараліся і выказвалі свае пазіцыі паралельна. У Польшчы апошнім гісторыкам, які заняўся надзвычай грунтоўна гэтай тэмай, але апублікаваў свае працы ўжо ў эміграцыі ў Лондане пасля Другой сусветнай вайны, быў Генрык Пашкевіч. У польскай гістарыяграфіі пасля Другой сусветнай вайны такая дыскусія не магла працягвацца. Вядома, па незалежных, скажем так, прычынах. А у меня к вам такой вопрос, Сьюзан, потому что вы Соединенных Штатов Америки, и Соединенные Штаты Америки очень внимательно, скажем так, следят за теми процессами, которые происходят в нашем регионе.
и помогают Украине вести эту войну против агрессора. Но вот, как видите, в нашем регионе есть дискуссия о Киевской Руси. Да? Россия пытается украсть это наследие. Это один из элементов гибридной войны. А вот как в Америке, в академической среде понимают те процессы сегодняшние, которые происходят, понимают то, что как бы Киевская Русь – это Украина сегодняшняя, да, это ее наследие. Насколько сильны российские влияния в академической среде Соединенных Штатов Америки? Гэта сапраўды важнае пытанне. Дзякуй, што запрасілі мяне да ўдзелу ў гэтай дыскусіі. Я вельмі радая, што магу прадставіць амерыканскі пункт погляду на гэтую справу. Тое, што здарылася з амерыканскім акадэмічным асяроддзем, выхадцы з Расіі, студэнты маскоўскага прафесара гісторыі Васіля Ключэўскага, якія прыехалі ў ЗША і стварылі падмурак расійскай гістарыяграфіі ў Амерыцы, яны прывезлі з сабой погляд, што расійская гісторыя – гэта гісторыя дзяржавы, якая пачыналася як Кіеўская Русь. І гэты погляд дамінаваў аж да пачатку поўнамаштабнай інвазіі Расіі ва ўкраіне. Ужо пасля пачатку інвазіі распачаліся асноўныя дыскусіі наконт таго, праўда гэта ці не, і яны ідуць дагэтуль. Украінцы заснавалі ўласныя гістарычныя асяродкі, напрыклад, у Гарвардзе, і пачынаючы з 1950-60-х гадоў выдаюць уласныя публікацыі па-ангельску. Яны і пачалі ўголас падкрэсліваць, што гісторыя Кіеўскай Русі – гэта не частка гісторыі Расіі. З іншага боку, калі паглядзець на тое, што кажа Сергей Плахі, вядомы ўкраінскі гісторык, то ён лічыць, што Масковія – гэта фармаванне, якое знаходзілася пад уплывам Кіеўскай Русі. Напрыклад, як Румынія развівалася пад уплывам тэндэнцый старажытнага Рыму, аднак памылкай было б лічыць, што Румынія – гэта пераемнік Рыму. Расія ж здолела пераканаць большую частку свету, у тым ліку амерыканскае акадэмічнае асяроддзе, што менавіта яна з'яўляецца сапраўднай пераемніцай Кіеўскай Русі, хаця насамрэч гэта не адпавядае рэчаіснасці. Ключэўскі гэта аргументаваў такім чынам, што была вялікая міграцыя людзей з тэрыторыі Кіеўскай Русі. Спачатку ва Ўладзімір, а потым у Маскву. Аднак гэта не падаецца праўдападобным. Тым не менш, гэты аргумент дапамагаў падтрымліваць наратыў. Доўгі час версія гісторыі Карамзіна і гэта нібыта пераемнасць ад Кіеўскай Русі праз Уладзімір да Масквы дамінавала. І мяне таксама вучылі менавіта такой версіі гісторыі Расіі. Большасць расійскіх падручнікаў таксама пачынаецца з гісторыі Кіеўскай Русі. Аднак і ў самой Расіі ёсць усё больш людзей, якія кажуць пра тое, што трэба перагледзець і перапісаць падручнікі. Опыт для белорусов, и тут как раз может опыт украинцев и поляков может нам помочь, чтобы наша точка зрения была услышана, то надо иметь институции при американских университетах, которые будут показывать интерпретацию, это точно. которая нам необходима. Калі паглядзець на гісторыю украінскай дыяспары, адна з найважнейшых рэчаў гэта тое, што яны здолелі сабраць грошы, каб стварыць уласны асяродак у Гарвардзе, украінскі гістарычны даследчы інстытут. Извините, я тут уточню, а вот собирание финансов, да, это диаспора делает украинская? Да, диаспора. То есть тут поддержки от американского государства довольно сложно найти. В первую очередь тут должна быть диаспора. Для нас это важный вопрос, потому что после 2020 года довольно большая волна миграции из Беларуси. То есть как сложно создать вот такие вот институции, на это года уходят. Бачыце, амерыканская сістэма спецыфічная. Калі вы хочаце нешта адкрыць, нейкі медычны асяродак ці бізнес-школу пры універсітэце, патрэбнае фінансаванне з-па-за яго. Урад, у сваю чаргу, хоча, каб універсітэт сам збіраў грошы з людзей ад згуртаванай вакол яго супольнасці. Тады яны выдзеляць нейкія дадатковыя сродкі, каб падтрымліваць функцыянаванне гэтай ініцыятывы. Аднак, каб стварыць штосьці з нуля, неабходныя грошы прыватных асоб. І гэта тое, што здолела зрабіць украінская дыяспара. Таму, калі беларусы хочуць мець уласны даследчы асяродак, трэба паспрабаваць сабраць на яго грошы. Так працуе амерыканская сістэма і каардынацыя дзеянняў паміж прыватным і грамадскім сектарамі. Пасля Другой сусветнай вайны амерыканскі ўрад выдзяляў вялізныя грошы, каб даследаваць СССР. Аднак цяпер, калі гэтай краіны ўжо не існуе, наўрад ці знойдзецца фінансаванне на вывучэнне яе спадчыны. Пачаць збіраць грошы на уласны
уласны даследчы асяродак, гэта першы крок, які можа зрабіць у дадзены момант беларуская дыяспара. Спадарня Святлана, да вас такое пытанне, ведаеце, калі адштурхоўваючыся ад папярэдняй нашай дыскусіі, што неабходна ствараць такія інстытуцыі, якія прэзентуюць нашу інтэрпрэтацыю гісторыі ці наш пагледжанне на нашу гісторыю у замежных краінах, то в прынцыпе Беларусь ужо ёсць на гэтым шляху. Адзінае, што нам уже не хапае гэтага ў Злучаных Штатах Амерыкі, але першыя крокі як бы той жа Польшы ствараюцца, так. І калі мы кажам пра фальсіфікацыі, акрамя Кіеўскай Русі яшчэ вельмі моцнае такое пытанне вось трыадзінства народа, так што нам заўсёды казалі пра тое, што расейцы гэта старэйшыя браты, гэта велікаросы, ёсць яшчэ маларосы, ёсць беларусы. Калі гэта ўзнікае і наколькі расійская дзяржава, расійская гістарыяграфія, палітыка гістарычная вяртаецца да гэтага пытання, у якія часы яна гэта выкарыстоўвае? Ну, по-перше, я хочу сказать, думала я над этим пытанием, вось, уникальная, парадоксальная ситуация, коли фальсификацией займались сами белорусы на корысть іншай державы. Калі праглядзець гістарыяграфію беларускую, пачынаючы, я не ведаючы ад Богуша Стрэнцэвіча, вот ад тых часоў, так, а далей асабліва савецкія часы, Ігнаценка, Бацыдарскі, так, вось эта ідэя аб уз'яднанні беларускіх земляў з расійскімі, уз'яднанні всех трох братніх славянскіх народаў, яна трансліравалася і распаўсюджвалася беларускімі навукоўцамі. Вось. Як бы з падачы Масквы, з падачы расійскіх уладаў, но яе стваралі, распаўсюджвалі. Я памятаю, як я вучылася этой кніжкі, так, падручніка Бацыдарскага, где-то это была заглаўная як бы тэматыка. Сама ідэя аформлена з трох братніх народаў з'явілася, канешне, ў савецкія часы. Тады, калі ствараўся СССР, і трэба было абгрунтаваць як бы існаванне трох рэспублік, братніх славянскіх, так, украінскай, беларускай і расійскай, што яны злучыліся в адзін саюз. Таму што да гэтага часу існавала, між іншым, вот я гаварыла на пачатку аб прыёмах фальсіфікацыі, вот в расійскай гісторыі, гістарыяграфіі вельмі відавочны адзін метад, самы галоўны, падмена тэрмінаў. То есть, не, факты не будут скажаться, будут даты называться, прозвища будут называться, але замест Украины будут говорить Заходняя Русь, замест Беларуси будут говорить Заходняя Русь, заходнерусские территории, замест Польши будут говорить Привислинский край. То есть меняется термин, и он уже той, что нас обозначает, он выглядает инакше. Так вот, в плане як бы яднання трох народаў тое самае, падмена тэрмінаў ідзе. То есть три братніх народы, так? Ці, как было до савецкага часу, адзін русский народ і великарусский народ, і ў ім як бы адгалінаванні, которые ўзніклі з сувязі или там польскім уплывам, так? Дрэнным, ці там паўплывалі там татары, ці што. Ну, як бы аддзяліліся яны, літоўцы, як бы варожа папрацавалі над этымі сапраўднымі рускімі, так? І гэтыя племёны трэба далучыць, вліць в одно мора рускае, великарускага народа. Это падмена тэрмінаў. Ну, а уже пасляваенныя часы, скажем, і вяртаючыся да таго, што пераробліваюць зараз падручнікі, так, под эту кальку. Да им не трэба ничего переробліваць. Взять подручники белорусские 70-х годов, где вот эта российская концепция вся была выкладена, на подставе написана, и просто передруковать. Ну, такой подказку вы зараз так, даеце. Не, но, пробачьте, уже есть іншая традыцыя. Дзякуй Богу, з 90-х годов добра парупіліся беларускія гісторыкі. И все ж таки мы створили уже контент гістарычны, так, от которого не отмахнешься. Калі раней не было доступа до гэтых публікацый, до гэтых даследаванняў, до гэтых меркаванняў, тому что не было интернета, не было тых як бы сродкаў камунікацыі, то цяпер этот контент дасяжны. И в Беларуси, и па-за
яе межамі, і ён значны, ён сапраўды магутны этот контент. А што датычыцца абстварэння чагосьці за мяжой, ну, ўжо такія як бы цэнтры, створаныя беларусамі і эмігрантамі беларусамі, они існуюць. І яны ёсць і выданні навуковыя, так, і бібліятэка «Камунікат», напрыклад. Это ввогуле магутная рэч, дзе сабраныя столькі прац. Ваша праграма, калі ласка, она ж таксама на это працуе. То есть тут не справа ў тым, што ствараць нейкія цэнтры, а просто развіваць, далей працаваць в этом рэчышчы, распаўсюджваць это далей, як бы працягваць тое, што ўжо напрацавана на працягу тут з 90-х гадоў, все-таки амаль 35 гадоў прашло, мінула. І ўжо хороший контент створаны, уже база ёсць. Нам просто далей трэба працаваць. Спадар Міраслав, да вас пытанне таксама ў кантэксце трох народаў брацкіх. Вось такая канцэпцыя, што адзін брацкі народ напаў агрэсіўна на іншы брацкі народ, а другі брацкі народ дазволіў выкарыстаць сваю тэрыторыю, каб адтуль ляцелі ракеты не адзін месяц і нішчылі таксама брацкі народ. Я ўсё ж такі выпускнік гістарычнага факультэта Беларускага універсітэту, і я памятаю, што мы гэтую канцэпцыю вельмі вывучалі падчас атрымання нашай адукацыі гістарычнай. А вось як ва ўкраіне? Ці даўно адмовіліся? Ці пра гэта нехта ўвогуле ўзгадвае, пра гэта вось такое братэрства трох славянскіх народаў у гістарычным кантэксце? Ці ёсць нейкія парады, як навукова з гэтым можна змагацца? Дякую. Звісно, коли ви зараз слідкуєте за подіями в Україні, ви можете помітити, як українські спецслужби кожного тижня затримують, арештовують людей, що співпрацюють із ворожою державою, з державою-терористом. І, очевидно, ці люди вважають, що вони сповнюють місію трьох братніх народів і є частиною цієї ідеї, допомагаючи ворогу нищити нашу державу. Але історична наука в Україні, на мій погляд, на моє переконання, як професійного історика, і не тільки історична наука, але й українська філологія, українська культурологія, українська історія зробили за 35 років велетенську роботу, велетенську гуманітарну роботу, результати якої ви бачите зараз на полях битв. Поля битв – це південь та схід України, а не умовно Львівська область чи Закарпаття. За 35 років виросло покоління українських громадян, які засвоїли основні уроки української історії, зрозуміли важливість вживання української мови і плекання розвитку української культури. За ці 35 років у більшості, очевидно, не залишилося жодної тіні сумнівів щодо сфальшованості ідеї не тільки трьох братніх народів, бо про це написані якісні історичні дослідження. Я можу згадати світлої пам'яті Наталю Юсову, яка підготувала монографію, присвячену цій проблематиці, і продемонструвала, в який час готувалася концепція трьох братніх народів. В цей час умовно 30-х, 40-х і початку 50-х років брали участь в підготовці цієї концепції цілий ряд російських і, до речі, білоруських істориків, або таких, котрі працювали в Білорусі, наприклад, як Володимир Пічета, як Володимир Мавродін. Зрозуміло, в радянські часи ця ідея була ключовою, адже три радянські республіки – російська, українська та білоруська – були ось тим центром формування в цілому Радянського Союзу. І за останні десятиліття в Україні не те, що про це ніхто не говорить, ця ідея вивчається цілком з
раціональних історичних підходів. Однак ні про яке братерство, звичайно, не йдеться. Я утримуюсь від коментарів в сторону Білорусі. Я думаю, що ті білоруси, котрі покинули свою державу, вони прекрасно розуміють всі проблеми її внутрішньополітичного життя, так званого президента, котрий на сьогоднішній день залишається на чолі цієї держави. Очевидно, громадянам Білорусі ще треба буде пройти свій історичний шлях і теж переосмислити, очевидно, стосунки зі своїм східним сусідом. Але це буде внутрішня робота громадян Білорусі. Українці цю роботу пройшли, вони її проходять далі зі зброєю в руках, продовжуючи поглиблено вивчати історію наших двосторонніх відносин, українсько-російських чи русько-московських, бо можна і так сформулювати цей підхід. І війна тільки пришвидшила ті процеси, природні процеси абсолютно іншого історичного розвитку сучасних української політичної нації. Ну і, очевидно, тієї сукупності народів, котрі населяють сучасну ще Російську Федерацію в тих кордонах, в яких вона наразі існує. Ну, може, моя така ремарка датычна трохадзінства славянскіх народаў, вось браты і гэтак далей. Я, як беларуска, заўсёды вельмі здзіўлялася, так што вось расейцы браты, украінцы браты, а нашы суседзі палякі як не браты, таму што гэта таксама славянскі народ. І вось, магчыма, я атрымала адказ, таму што чаму гэта не было так у савецкай гістарыяграфіі прадстаўлена, магчыма, таму што Польшча не была савецкай рэспублікай. Вось калі Польшча была б савецкай рэспублікай, то ўжо прыдумалі б тады і чацвёрты братэрскі бы народ. Ці вы са мной не пагаджаецеся? Myślę, że byłoby z tym trudno. Думаю, што гэта было б цяжка ажыццявіць, бо пэўныя канцэпцыі, якія развіліся ў 20 стагоддзі, маюць свае карані ў расійскай гістарычнай навуцы 19 стагоддзя. Ужо з 19 стагоддзя ў расійскай гістарыяграфіі у жарт задумваліся, што рабіць з гэтымі палякамі, прынамсі ад 30-х гадоў, часу развіцця расійскай гістарычнай навукі пасля паўстання 1830-31 гадоў і стварэння афіцыйнай расійскай гісторыі. Згаданыя мною Міхаіл Пагодзін, Мікалай Устралаў, а пазней чарговыя гісторыкі пераймаюць гэты падыход і развіваюць. У расійскай навуцы палякаў, якія былі славянамі, пераважна акрэслівалі як ворагаў Масквы і зямель старажытнай Русі. Узніклі канцэпцыі, якія тлумачылі варожасць палякаў. Можа, не буду пералічваць прозвішчы. Усё зводзілася да некалькіх пытанняў. Першае, палякі – гэта гібрыдны народ, так бы мовіць. Асноўнай канцэпцыяй было тое, што для славянскіх народаў натуральным веравызнаннем пасля прыняцця хрысціянства было ўсходняе хрысціянства. Палякі ўвайшлі ў заходні свет, прымаючы каталіцызм. Гэта ўжо прывяло да парушэння правільнага развіцця згодна з расейскай канцэпцыяй. Наступны чыннік, калі палякі прынялі каталіцызм, увайшлі ў заходні свет, тады з'явіліся неадпаведныя для развіцця славянаў і грамадскія чыннікі, бо славяншчына была эгалітарная, а палякі перанялі заходні феадалізм. Тут ізноў нешта было не так. Гэтая страшная шляхта, якую прадстаўлялі як цёмны народ. З'яўляліся таксама такія канцэпцыі, паводле якіх палякі былі славянамі, але не да канца, бо ў іх была кельцкая кроў. Бо ў часы яшчэ да перасялення народаў на гэтых тэрыторыях над Віслай жылі кельты. І палякі, калі прыбылі сюды, перамяшаліся з кельтамі, былі славянамі, але не да канца. Я тут прыводжу толькі некаторыя галоўныя пункты, якія развіваліся ў розных кірунках. Націск рабіўся на розныя элементы. Але ў асноўным у расійскай гістарычнай навуцы ў 19 стагоддзі і, вядома, пасля Першай сусветнай вайны аж да Другой сусветнай дзейнічала асноўная устаноўка. Палякі былі ворагамі. Яны былі нават горшымі за ворагаў вонкавых, бо павінны былі быць часткай славяншчыны, а дзейнічалі супраць яе.
Салаўёў стварыў такую канцэпцыю, з якой вынікала, што палякі былі ракавай пухлінай сярод славянаў, дзейнічалі супраць сваіх, бо знюхаліся з германскім светам. І тут, па сутнасці, неабходна было б моцна пастарацца, каб неяк палякаў уключыць у канцэпцыю адзінства, хоць пасля другой сусветнай вайны у СССР спрабавалі гэта зрабіць. У расійскай традыцыі палякі хутчэй былі элементам варожым, дэструктыўным, які больш небяспечны ў сваёй варожасці праз прыналежнасць да славяншчыны. Проста такі ўнутраны разбуральнік. Таму ў расійскай канцэпцыі 19 стагоддзя асобнасць беларусаў і ўкраінцаў, якіх называлі маларосамі, была вынікам польскага ярма, горшага за мангольскае ярмо, бо манголы забівалі людзей, знішчалі дамы. Але тут, цытата аднаго з гісторыкаў, не краналі найважнейшых рэчаў – веры і мовы. Палякі забівалі душу, веру і мову. Манголы захапілі Русь мячом. Іншымі словамі, можна сказаць, што яны дзейнічалі нібы паводле права захопніка. А палякі захапілі Русь хітрасцю і дзейнічалі подступам, знішчаючы асновы грамадства. Адасобленасць беларусаў і ўкраінцаў – гэта вынік хітрасці палякаў. Тут палякі выпадаюць з супольнасці. Цывілізацыйны разлом. Як цікава бачым, як гэта ў гістарычнай думцы, наколькі даўно ён паўстаў. Можа, мое такое апошняе, Сьюзан, да вас пытанне. Предыдущее вы вспоминали Ключевского, да, то, что мысль историческая была привезена в Америку Ключевским, да, вот этого региона. Я так понимаю, скорее всего, это 19 столетие, да. Потом идет период холодной войны, и во время холодной войны в американских университетах все-таки историческая мысль, вот школа Ричарда Пайпса была, которая могла рассказать и про историю России, и про историю Польши, и вот наших этих славянских народов, братьев, не братьев. А сейчас в Америке очень много институций, которые называются Eurasian Studies. Мы этот регион в принципе так не называем. Так нас почему-то называют там, за океаном. Вот историческая мысль, которых в этих институциях Eurasian Studies, на чьей они больше стороне? Хотя Eurasian, то есть на стороне Европы или все-таки Азии? На стороне России или еще кого-то? Гэта цікавае пытанне. Пайпс сапраўды ключавая фігура, я б хацела на ім крышачку спыніцца, аднак перад гэтым я мушу закрануць тэму фальсіфікацыяў у расійскай гісторыі. Таму што калі мы паглядзім на тое, што рабіў Пётр I, напрыклад, датычна Ўкраіны, то фактычна ён, дзякуючы ўкраінцам, і зразумеў, што патрэбная нацыянальная ідэя расійскага народу. Манахі з Кіеўскай акадэміі былі тымі, хто навучыў яго, што існуе ўкраінскі народ са сваёй нацыянальнай ідэяй. А значыцца, гэтая ідэя мусіць быць і ў расійскага народу. Перад гэтым у Пятра была канцэпцыя патрымоніі, спадчыны, то бок асабістага кантролю над падначаленымі яму тэрыторыямі. А вось дзякуючы Ўкраіне ён зразумеў, што патрэбныя больш сучасныя падыходы, напрыклад, нацыянальная ідэя. Потым таксама ў расійскай гісторыі было шмат адаптацый украінскіх ды іншых ідэй на расійскі грунт. Аднак тое, што адбываецца з гісторыяй пры Пуціне, гэта, безумоўна, можна назваць чыстай фальсіфікацыяй. Таму мне падаецца, варта крыху адрозніваць паняцці фальсіфікацыі і адаптацыі яшчэ і таму, што калі мы кажам быццам фальсіфікацыі гэта сталы элемент расійскай гісторыі, то гэта быццам азначае, што мы нічога не можам з гэтым зрабіць. Мне падаецца лепш казаць, што цяпер пэўныя тэндэнцыі, якія мы назіралі і раней, сталі значна больш небяспечнымі. Але давайте вернемся да Пайпса, вельмі займальная асоба. Апазіцыянер з вялікай літары, адхілены бацька русістыкі ў ЗША. Ён даводзіў, што Расія – гэта каланіяльная дзяржава. Пайпс навучаўся гісторыі ў Гарвардзе з Міхаілам Карповічам, які вучыўся ў Ключэўскага. Паколькі ў Пайпса ўжо было пэўнае бачанне расійскай гісторыі, ён не пераняў погляды Карповіча. Аднак большасць іншых студэнтаў таго часу засвоіла пункт погляду Карповіча. Наступнае пакаленне рэвізіяністаў 60-70-х гадоў мінулага стагоддзя не прымала поглядаў Пайпса. Чарговыя пакаленні гісторыкаў, у тым ліку мае, фармаваліся вакол крытыкі Пайпса. У гэтым сэнсе традыцыя вывучэння расійскай гісторыі ў ЗША знаходзілася пад уплывам ідэй Рычарда Пайпса. Мы не можам проста ўзяць і адмовіцца ад усіх яго поглядаў, хаця гэта лічылася нормай, аж да нядаўніх падзей. Я лічу, што цяпер вельмі добры момант, каб вярнуцца да іх і перагледзець.
І наступнае пытанне гэта Еўразія. Гэта складаная тэма. Я не буду тлумачыць, чаму лічу, што не варта быць прыхільнікам ідэй еўразіятаў у тым выглядзе, што мы бачым іх цяпер у пуцінскай Расеі. Аднак у 90-е гады мінулага стагоддзя была патрэба ў нейкай ідэі, якая б не была постсавецкай. Шукалі таксама форму перадачы гэтай ідэі, якая б не была наўпрост звязаная з Расеяй. Ідэя Еўразіі была ў пэўным сэнсе адказам на гэтую патрэбу. У той жа час амерыканскія і канадскія ўкраінцы былі вельмі занепакоеныя, бо яны ведалі гісторыю гэтага тэрміну. Амерыканцы менш былі знаёмыя з гэтай праблематыкай. Цяпер з'яўляецца ўсё больш галасоў, што трэба пазбавіцца ад тэрміну Еўразія у назвах асяродкаў, напрыклад, цэнтраў даследавання Еўразіі і Расеі. Адна праблема ў тым, што незразумела, на што замяніць гэтую назву. Краіны ўсходняй Еўропы ці, можа, постсавецкія краіны. Аднак узнікае пытанне, колькі ўжо можна гаварыць пра Савецкі Саюз, то бок тут не ўсё так проста. Хаця, безумоўна, гэты тэрмін варта было б замяніць на іншы, які не мае такога негатыўнага багажу. Я хочу падзякаваць за гэтую дыскусію маім гасцям, які былі сёння са мной у студыі, таксама на відэасувязі. Дзякуй вялікі. Наш усходні сусед стагоддзямі спрабуе перапісаць гісторыю, каб апраўдаць свае захопніцкія войны. Але наш абавязак казаць праўду, перадусім, каб абараніцца ад рускага міру. Гэта была праграма «Інтэрмарыум». З вами была Настя Ільіна. До новых сустрэчаў.